убачыў ролик, які нібыта павінен пераканаць, што Галіна Дзербыш супрацоўнічала з адміністрацыяй калоніі. І зараз мы яго разбярэм. Але спачатку пройдземся па фактах. Факт нумар 1. Дзербышева пасля вызвалення пачала публічна гаварыць пра тое, што адбываецца ў калоніі. Галіна агучыла сур'ёзныя абвінавачванні ў бок Ксеніі Лускіной. Маўляў, праз дзеянні Ксеніі дзве жанчыны трапілі ў ШІЗА. Факт нумар 2. Лускіна гэта адмаўляе і называе хлуснёй. Камент яна дала вельмі сціплы. Факт нумар 3. Пасля гэтага у медыа, скажем так, у слівах жоўтых з'яўляецца кароткі фрагмент, дзе Дзербыш спрабуюць паказаць як чалавека, які нармальна ўзаемадзейнічае з аператыўнікамі. Але сам фрагмент, безумоўна, не даказвае, што яна даносіла ці супрацоўнічала. Ён толькі стварае патрэбнае ўражанне. С оперативниками нашими нормально тоже взаимодействуете? Ну, я со всеми нормально. Я когда если что-то вижу, я никогда не пройду мимо лжи, понимаете? Это не мой конек. Як толькі Дзербыш распавяла пра непрыемныя для дэмсілаў рэчы, якія адбываліся ў калоніі, пасля гэтага з'яўляецца кароткі, вырваны з кантэксту фрагмент, які павінен нібыта яе дыскрэдытаваць. І вось тут пытанне. Гэта доказ ці гэта спроба знішчыць давер да Дзербыш? Першая фраза, якая нібыта задае рамку здрады, кажа не Галіна. С оперативниками нашими нормально тоже взаимодействуете? Гэта ёй закідваюць. Гэта не яе прызнанне і гэта, канешне же, не доказ. Гэта звычайны кручок, на які прапануюць павесіць ярлык. Галіна адказвае. Ну, я со всеми нормально. Я, напрыклад, калі сядзеў, таксама быў з усімі супрацоўнікамі калоніі. Я быў нармальны. Я не канфліктаваў, я выконваў рэжым, я здароўваўся з імі. Я не хацеў трапіць у ШІЗА праз нейкую дробязь, напрыклад, праз незашпілены каўнер, які маглі трактаваць як дзерзасць, як нахабнасць. Так, я баяўся трапіць ШІЗА, таму што гэта цяжка адбівалася на маім здароўі. Каштавала мне вельмі дорага. Спакойныя стасункі з адміністрацыяй гэта не доказ супрацоўніцтва. Жаданне выжыць у турме і не лезці пад ШІЗА гэта не здрада. Гэта нармальны чалавечы інстынкт. Я когда если что-то вижу, я никогда не пройду мимо лжи, понимаете? Это не мой конек. Я таксама ніколі не прахажу міма хлусні. Ну, прынамсі, стараюся, можа быць, не заўсёды атрымоўваецца. І што? І што? Это цяпер доказ, што я на кагосьці данашу ці з кімсьці супрацоўнічаю? А зараз я адзначу адну вельмі істотную рэч. У адрозненні ад многіх нашых медыа, жоўтыя слівы працуюць. Яны вельмі добра разумеюць сваю задачу – абараняць рэжым, абараняць сістэму і паказваць людзям у Беларусі, што ўсе, хто супраць рэжыму, нібыта брудныя і нягодныя. Але канкрэтна гэты матэрыял вельмі слабы, бо ў ім няма галоўнага. Няма фразы, дзе Галіна Дзербыш прызнае, што яна на кагосьці данасіла, што яна нейкім чынам нешта перадавала інфармацыю аператыўнікам і гэтак далей. Таму я вельмі чакаю ад вас наступнае відэа з нармальнымі пруфамі, дзе Галіна сваім ротам гаворыць, што канкрэтна яна зрабіла ў якасці супрацоўніцтва. Канкрэтную інфармацыю. І я яе, абяцаю, адразу апублішу. Таму што праходзіць міма хлусні – гэта не мой канёк.
Моё ўражанне ад сітуацыі на дадзены момант наступнае. Рэжым такім чынам хоча прыкрыць сваю чалавека, які ідзе ў КР і адначасова дыскрэдытаваць тую, хто пачаў гаварыць пра паводзіны Лускіной за кратамі. Усім дабра, жыве Беларусь, Божа храні Амерыку, нех жыве Польска, слава Украіне! Hold me tighter, this dynamic says it all. You're the curator and I'm your animal. Feel like I'm sinking on